Я кажу, чаго ты да сябе прычапіўся-то, ну? Паглядзі, да рабі ты што хочаш, уже дарослы, понимаешь? Колькі ж можна уже у гэтага отличника, понимаешь, играть і ўсё гэта гуляцца, понимаешь, ну, разумееш ці не? І гэта, ўсё бы, этот, все слова беларускія пазабываў! Илья, тьфу! Ядрыскін корень, паглядзі, ну супакойся ты, што ты гэта да сабе прычапіўся, ну? Да жадаеш ты весці гэты блог, вядзі, калі ласка, добры мой, родненькі, ну. Ну падабаецца табе, ну і рабі ты, і хай яно гарыць сінім пламенем, хто там што скажа, понимаешь, хто там што будзе размаўляць, ну падабаецца табе, ну і што ты, хоць ты аб стенку гарох семь пядей во лбу, понимаешь, ну, разумееш ты ці не? Супакойся ты, адчапіся ад самого сябе, калі ласка, Бога ради, Илья, адчапіся, не капайся ты ў гэтых страхах, не капайся ты ў гэтым мінулым, понимаешь? Не, я гляджу, ты не понимаешь, паглядзі. Нічога мы не ведаем, на завод иди работай и не выпендруйся. Ну и работаю я ў гэтым Макдональдсе, понимаешь, гэтым менеджером. Ну и что? Шчаслівее я стаў ці не? Ну, трошкі, але ніяк не стаў я, понимаешь? І все, з года год гэтай отмазки. Я хочу, ось гэта, жадаю я весці гэты блог, жадаю я гэта, а потым людзям, понимаешь, сорамна у твар глядзець, калі ты гаворыш, понимаешь, что ты блогер, что ты бренд развиваешь, и что ты, и вообще кто ты, блин, такой ведущий. Паглядзі на сябе, а? Короче, адчапіцеся ад сябе, а, ўжо. Ўжо хопіць, уже досыць ось гэтага самакапання, гэтай рэфлексіі дурацкай. Уже досыць, уже пора просто рабіць то, што падабаецца, і ўсё. Правильно? Правильно.